Пра свайго гадаванца Марыя Пярвушына расказвае з захапленнем. У конна-спартыўную школу дзяўчынка прыйшла 4 гады таму. Дзень парада асаблівы. Для свайго гадаванца кабылы раўніны Марыя зрабіла прычоску і падабрала аксесуары. Она спокойная, но немножко боится воды и такая добрая. Мы были на школьных соревнованиях. На школьных соревнованиях она нормально себя ведет, и на областных. Все лошади, они добрые, и они помогают расслабиться и дают тебе море позитива. Праграму свята распачаў вялікі парад. Вараныя, гнядыя, рудыя і шэрыя. Больш за 10 парод і сапраўдная палітра адценняў. Усяго ў школе 55 коней. Но это все-таки общение с животными. Здесь нельзя с ними быть злым. Как с кошечками, с собачками, так, потому что это сразу сказывается и на результате, и на отношении лошади. Они тоже понимают, они тоже чувствуют к себе отношение. Ну, а это свежий воздух, это активный образ жизни для всех, от мала до велика. Сярод выпускнікоў школы майстры спорту міжнароднага ўзроўню, прызёры этапаў Кубка свету. Сённяшняму пакаленню юных спартсменаў, а гэта каля 140 хлопчыкаў, дзяўчынак, таксама ёсць чым ганарыцца. Сярод іх лепшы беларускі наезнік на чэмпіянаце Еўропы сярод юнакоў Алексей Воробей. Занимаюсь с 9 лет, то есть уже 10 лет занимаюсь, выступал на республиканских, международных, европейских соревнованиях, на республиканских, ну, очень часто выигрывал республиканские соревнования, областные тоже. Достижение хорошее. В республике, в конкуре, это преодоление препятствий, вид конного спорта, мы являемся одними из лучших. Мы выиграли и в этом году первенство Республики Беларусь среди юниоров. Вот 27 августа закончился чемпионат Республики Беларусь. Мы из 6 3 золотых взяли, 1 серебряную, 2 бронзовых медали. У праграме экскурсіі па канюшні. Іх для гасцей праводзяць вопытныя інструктары. Любімыя ласункі коней, цукар і яблыкі. І некаторыя госці адмыслова падрыхтаваліся да сустрэчы. Самым смелым давялося нават пракаціцца. Чакала наведвальнікаў і мноства цікавых конкурсаў. Коннае свята плануецца зрабіць традыцыйным і, магчыма, яно папоўніць лік культурных візітовак абласнога цэнтра. Яўгенія Мароз, Аляксандр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».